Шклоўшчына з кожным годам становіцца прыгажэй, з'яўляюцца новыя насаджэнні і архітэктурныя формы. Змяняецца аблічча горада і населеных пунктаў нашага раёна. Вялікія змены закранулі вёскі будучага, прычым немалую ролю ў стварэнні камфортных умоў пражывання тут іграюць работнікі рамонтна-будаўнічага участка структурнага падраздзялення унітарнага камунальнага прадпрыемства «Жилкамгаз». Работы па правядзенню ў парадак і акультурванні вёсак будучага пачаліся яшчэ ў канцы мінулага года і працягваюцца па гэты дзень. Не застаецца ў баку ад іх і рамонтна-будаўнічы участак унітарнага камунальнага прадпрыемства «Жилкамгаз». Не так даўно яго работнікі зрабілі самым маленькім жыхарам гэтых населеных пунктаў прыемны сюрпрыз. Стварылі і ўсталявалі новыя дзіцячыя пляцоўкі-паравозікі, якія карыстаюцца ў мясцовых дзетак вялікай папулярнасцю. Кіпіць працы і зараз. Так у аграгарадку малыя заканчиваются работы по добраўпарадкаванні жылога фонду. Укладваюцца бардзюры і плітка каля жылых домоў, якія належаць унітарнаму камунальнаму прадпрыемству «Жилкамгаз», и прокладывается дорожка до дзіцячага садку. Заканчиваем эти работы. Вот здесь обустраивается будет зеленая зона. Здесь будет пролаживаться асфальт. Это все в рамках деревни будущего делается? Да, это все в рамках деревни будущего. А плитку вот эту вот, которая укладывается, у вас на предприятии делали? Нет, эту плитку мы получаем на РУП-17 и бордюр. Их производство мы только укладываем, производим работы. Сколько человек занято на работе? Здесь работает 9, обычно 12 человек. Работаем сверхурочно, чтобы успеть в сроки. И постараемся выполнить все работы в срок. Не так даўно у будынку адміністрацыі аграгарадка цалкам абнавілі пакой рамёстваў, паклалі новую падлогу, усталявалі вокны ПВХ, замянілі старыя жалезныя дзверы на новыя драўляныя і зрабілі многае іншае. На ўсё ў работніку рамонтна-будаўнічага участку сышло каля 2 тыдняў. Вядзецца вялікая праца па добраўпарадкаванню будынка сельскага клуба ў вёсцы Любінічы, да якога ў гэтым годзе далучылася бібліятэка. У будынку быў адрамантаваны дах, заменены ўваходная група і вокны, а яго фасад теперь упрыгоживая новенький сайдинг. Здесь, конечно, было не очень уютно. Сырость была, были немножко полы плохие. В кабинетах было не очень-то уютно, серые были стены, потолки тоже. Все же, конечно, преобразовалось по-новому. Очень даже приятно зайти в этот клуб. Со стороны, когда едешь с улицы, очень смотреть приятно, даже любуешься этим дивом. Люди не могут насмотреться. Многие уже спрашивают, когда будет у нас открытие этого клуба. Праца па акультурванні вёсак будучага вядзецца далей. Уносяць уклад у яе ўсе арганізацыі і прадпрыемствы Шклоўшчыны. І варта адзначыць, што знешняе аблічча раёна залежыць не толькі ад прыкладзеных імі намаганняў. Гэта наш раён, і ў сілах кожнага зрабіць яго яшчэ прыгажэй і утульней.